Прачытаю сёння байку Кандрата Крапівы «Давялося свінні на неба глядзець». Жила-была одна свинья, послушная сваёй прыродзе. Яна ў гнаі капалася штодня, ды рылася ў гародзе. Часамі нават на лугу альбо на полі бываць прыходзілася ёй. Але што ў небе ёсць над галавой, свіння не бачыла ніколі. Яна хоць чула нейкія гаворкі пра сонца, месяц і пра зоркі, ды гэта ўсё нічога ёй не гаварыла. З-пад лапушных сваіх вушэй яна і глянуць не магла вышэй свайго свінога рыла. Аж неяк раз свіня хацела ўзлезці у моркву суседскую ў гарод. Узбілася дубка на плот пярэднімі нагамі ды грудзьмі і неба бачыла, як мае быць нарэшце. Дык вось яно, хвалёнае людзьмі, захрукала расчаравана. Ні лужыны, ні яміны, ні калдабана, ніводнай нават кучы гною, а выхваляюць жа прастор ды прыгажосць. Аж проста разбірае злосць, што кормяць нас такой маною. Ну, шырыня, раўніна, гладзь, ну дык і што ж, за што іх выхваляць? Якая мне карысць ад гэтай сіні, што неба роўнае? Няма чаго дзівіцца. Каб там было чым пажывіцца, яго б даўно парылі свінні. А сонца ж вунь, пра хараство яго нямала людзі языкамі клепяць. А тут і хараства ўсяго, што вочы толькі слепіць. Ну вось пабачыла. Цяпер я з небам квіта. Няхай туды імкнуцца праз вякі энтузіясты дзівакі. А мне мілей маё карыта.